Прывітанне, шаноўныя сябры! Сёння мы з вами адпраўляемся ў падарожжа, а едзем мы у чароўны горад, горад цудаў. Ты любіш падарожжы, Дина? Так, вядома. Але ведаеце, адправіцца ў падарожжа можа толькі той, хто прыгожа ўмее вымаўляць гук «ц». Бо горад называецца Цудаў, і трэба абавязкова ўмець сказаць гэтае слово правільна. Ты ўмееш гаварыць гэты гук, Дина? Я так хачу паехаць у горад цудаў, а калі ў мяне не атрымаецца? Давай паспрабуем. Паспрабуй, калі ласка. Скажы «ц-ц-ц». Ой, не. Чуеш наш цягнічок? Ён якраз вось паказвае, як правільна гаварыць «ц-ц-ц». Паспрабуй яшчэ разок. Ой, уже лепш. Ну-ка яшчэ. І дзеці таксама дапамажыце. Не вельмі прыгожа, не вельмі добра. Ведаеш, Дина, я думаю, што перад тым, як спрабаваць гаварыць гук «ц», Дина не зрабіў зарадку. І, напэўна, дзеці таксама вы сёння яшчэ не рабілі зарадачку для язычка. Давайце, як заўсёды, пачнем абавязкова з гэтага. Для ўсіх гукаў, якія мы зараз вучым, наша першае практыкаванне – гэта усмешка. І усмешка – гэта цудоўна, таму што мы пасміхаемся адзін аднаму. Першае практыкаванне – усміхаемся, усмешка. Малайцы. А другое практыкаванне – гэта цудоўная мышка. Наш язычок высоўваецца хуценька-хуценька з вуснаў і потым хаваецца туды зноў. Вось так. Дина, паспрабуй ты так зрабіць, калі ласка. Малайчынка, вельмі добра. І яшчэ адное практыкаванне – гэта цягнічок, які мы толькі што паказвалі. Трэба, ведаеце, што зрабіць? Трэба набраць паветра носікам, і калі мы гаворым гук «ц», гэтае паветра выпусціць штуршком. Вось так. «Ц», «ц», «ц». Паспрабуй, Дина, калі ласка. Вось цяпер у цябе атрымалася. А мы можам гэта праверыць ветрыкам. Сурвэтачку ўзялі, ёй і вусны выцерці добра. Вось так. Вось так. А яшчэ і праверыць, ці ў нас на самой справе такое моцнае паветра, моцны ветрык атрымліваецца. І мы тады з вамі гэтае паветра выпусцім, і ў нас атрымаецца вось такі правільны гук «ц». Мы з вамі возьмем сурвэтачку вось так за крайчык, наберем носиком паветра і скажем «ц» вось так. Бачыце, як моя сурвэтка паляцела? А у вас? Калі яна лётае, значыцца, вы таксама правільна гаворыце гук «ц». Раз у нас атрымалася сказаць прыгожа, то мы можам збірацца ў падарожжа. Так? Ведаеш, мы едзем на цягніку. Вось на тым цягнічку, які гаварыў «ц, ц, ц, ц», калі ехаў. Але ў нас пусты цягнік. Ён не хоча кранацца з месца, таму што няма ў гэтым цягніку ніводнага прадмета. Але ў горад цудаў могуць паехаць толькі тыя прадметы, у назве якіх ёсць «ц», нават якія пачынаюцца на гэты гук. Давайце падумаем, што мы туды пакладзем. Як думаеш, Дина? Цукар. Можа быць? Так. Цацка. Таксама паедзе з намі. Цюбік. Павезем з сабою цюбік. Цяля. Гэта маленькая кароўка альбо бычок. Цяля. Дзіцятка. Цудоўна. І яшчэ мы возьмем з сабою цюленя. Гэта такая жывёлка, якая жыве там, дзе холадна і любіць плаваць. Праўда? Паглядзіце, усе нашыя вагончыкі цяпер запоўненыя, і мы можам рухацца і ехаць у горад цудаў. Паехалі!
рухається цягнічок, і ми навіть можемо показати, як у його крутяться коли. Ось так. Ц-ц-ц-ц-ц-ц. Поехали. Приехали у город цудаў. Ой, а хто гэта за нами следом доехал? Разом, поглядите. Вось на таким грузовику. Хто гэта едзе? Напэўна, таксама тыя жывёлкі, собачка і мішка, і яшчэ собачка, якія таксама захацелі з намі у горад цудаў паехаць. Што ты мне кажаш, Діна? Яны яшчэ вязуць з сабою дадатковыя прадметы, у назве якіх ёсць «ц». Але гэта загадкі. Давайте паспрабуем здагадацца. А што ж вязуць нашыя госці, якія даганялі нас на гэтым грузавічку? Ну-ка, давайте глянем, што там хаваецца унутры. Тут прадметы, у якіх ёсць гук «ц». Давайте подумаем, што ж тут захавалася, і загадкі разгадаем. Першае, што там? Штосьці такое салодкае, смачнае, яна бывае шакаладная. І дзеці вельмі любяць яе. Што гэта, Діна? Цукерка. Так, гэта цукерка. І дзеці любяць, і дарослыя смачную цукерку. А там нейкая жывёлка. А жывёлка гэта жыве там, дзе лёд, любіць плаваць і есці рыбу. Хто гэта? Тюлень. Тюлень. Паглядзіце, наш тюленік нават умее рухацца. Вось так. От такі тюлень. А што ў нас там яшчэ? А гэта яшчэ такі прадмет. Мы заўсёды бярэм яго, калі нам трэба пачысціць зубы, і выціскаем з яго зубную пасту. Што гэта, Діна? Тюбик. Тюбик. З тюбіка мы выціснем зубную пасту і пачысцім свае зубкі. Малайцы! Вось колькі прадметаў вы адгадалі і назвалі, у якіх ёсць гук «ц». Ну што, мы з вамі даехалі ў горад цудаў, таму што цудоўна навучыліся вымаўляць гук «ц». І Діна таксама навучыўся яго вымаўляць. Скажы, калі ласка, Діна, «ц-ц-ц». Ох, Діна малайчына, і вы, дзеткі, таксама малайцы. У горадзе цудаў нас чакаюць цуды. А мы з вамі развітваемся сёння. Пакуль-пакуль, да пабачэння. Да побачення.